Владимир Дубоўка. Дождь у Мазыры. Повольно, тихо над землей, нібы валы бліжэюць хмары, дзе чарадой, дзе грамадой, дзе падабраныя да пары. На небе месяц, як пастыр, на плечы ўскінуўшы сярмягу, зганяе хмары ўсе ў Мазыр, каб паратунак даць на смагу. Магчыма, там грыміць пярун, ці дзе варочаюцца жорны, ці, можа, ляскае пісун за пеляною цьмяна-чорнай. Туды і месяц наш нырнуў, сярмягай да вушэй закрыты, а праз густую пеляну паліўся дождж, як цераз сіта. Не спіць ніхто у Мазыры, усе глядзяць праз вокны, дзверы, як неба шле людзям дары, без ліку, без ніякай меры. Знікае смага тая скрозь, што панавала тут праз лета, а дождж, як наймілейшы госць, вясёлы госць, ідзе над светом. З высокіх дрэў знікае пыл, знікае з вуліц брукаваных, у Прыпяць пыл увесь паплыў завулкамі, як рукавамі. Калі спыніўся дождж зусім, а ён спыніўся каля золку, у праменні ясным, залатым, устала сонца над узгоркам. Тады Мазыр ва ўсёй красе раскінуўся перад вачыма, тады пазналі мы усе, быць прыгажэйшым немагчыма.